Вітанечки мої шановні. Так, вітанечки мої. Ось так мусить бути. Гук ёсць, гульня ёсць. Мы починаем, а докладнее казать протягиваем. У нас сегодня уже 6-й стрим, правда? Так, ёсць. Мы хутенько завершим эту историю. Мяркую, што ще 2, 3, максимум 4 стримы. Так. Адпаведна, у нас там, бачыце, стаіць цягнічок наш. А гэта забруджаная. Слухайце, гэта лакацыя выключна выглядае як забруджаная зона. Я вам кажу. А ну чакай. А ці мы па Не можа быць гэтага, каб мы па забруджанай зоне ехалі ўвесь гэты час, але ж яно так і выглядае. Так, што мне трэба? Мне трэба на пачатку зрабіць вогнішча. І мне трэба... Але ж яна паўзе, ледзь паўзе. Бочкі нема. Так, бочкі нема, зато ёсць бярвенне. Запытайцеся, дык навошта мне патрэбна гэта вогнішча? Дзеля таго, каб кава нарабіць. Так. Чаму я не магу зрабіць вогонь? Распальванне патрэбна. Ага, чакай. Чакай. Зараз усё зраблю. Вось так. Сюды. Вось гэта разобраць. Бо мне трэба кава. Мне ж нема, ёсць паходня. Цікава, у мяне ж быў у кішэнцы зараз. Як яго? Рагоз. Султан Рагозу. І чамусьці не... Карацей, гульня ёсць гульня. Хіба мы ўжо дастаткова знайшлі. Так, нагадаю, нам трэба знайсці лекі. Лекі для сына Мэціса. Давай мы сюды вугаль закінем. Пакладзем вось так і зробім каву. І сюды мы таксама пакладзем гэта і зробім каву. Вось чаму ў гэтай частцы яны прыбралі хутка вось гэта. Пачакаць 8 хвіліначак. Урва, вітаначкі, 140 стрымаў поспіль. Ого, ты проста шаленец. Ты больш за год упэўнена ўжо глядзіш без перапынку кожны стрым. Ты разумееш памер свайго шаленства і глыбіню ягоную? Але рады бачыць. Так, трэба сюды, дзе кава. І сюди каву. Бо ми зараз будемо виживати за гэты кошт. У нас же ж не наўмысна, але я вытраціў не той шприц. Чырвонае трэба было ваенны, каб аднавіць сабе ХП. Пасля сутычак з гэтымі пачварамі, якія ваўкамі завуцца. А вугельчык мне патрэбны. Дарэчы, трэба вось тут яго пакінуць. Каб раптам дзе не выкінуць ці не скарыстаць яго.
Все смов, вітаночки, вірте у Господа Ісуса Христа. Хто ж його не вірить? Так, а текст зачитать. Так, от щирого серця глядим ми стрими 1, 4, 5, 3, год, 2, 0. Так, 1, 4 і плюс 5, год, 2, 0. Ну так, слухай, плюс 5 год Максима. Максима, ну ти молодчина у любом випадку. Так, это колькі у нас кубашка уже 3. Ну ось гэтыя 2 і будзе дастаткова, пакуль тут яны. Давай мы паскідаем. Мне падаецца, трэба паскідаць. Гэта бессэнсоўна з сабою цягаць. Гэта таксама цяжка. Літрык дастаткова, вадзіца. Вось гэта скідаем. А, не, вітоначкі, нішто сабе. Ты якім гэта чынам заскочыла? Што адбываецца? Так, вопратка. Яны знішчылі нам капелюшык на шапку. Мы без шапкі зараз, правда? Так, ёсць, так і ёсць. Ваўкі знішчылі нам шапку. Так, гэта хай будзе ў кішэні, гэта я скінуў. І гэтыя інструменты, ці мне патрэбныя інструменты адсюль. Мяркую, што не. Усё іншае хай будзе. Буду слухаць, но слухай. Нам трэба знайсці аптэку гэтую вандроўную, ці якая яна тут хуткай дапамогі. Я мяркую, што яна будзе недзе ў тым будыначку. Цікава толькі яшчэ, дзе тут будуць ці не будуць ваўкі. Ну, паглядзім. О, гэта мне трэба. А што вадаспад там нейкі? Чуеце, як шуміць? Бляшанка, дровы. Пяро, значыцца тут хтосьці ён. Выдатна. Добра, дзяўчына апранула. Так, а там што яшчэ? Это наш будыначак, тут 2 машыны. Мабыць, трэба ісці туды па... Што я не разумею, чакайце, паглядзець трэба на сваю гэтую мапу. Мы вось тут знаходзімся, і тут нам кажуць прайсці, гэта прыйдзецца. Ой, некае кола рабіць. Давай, хадзем. Можа, машыны хай стаяць, не блутана, ўсё роўна луту занадта шмат. Фэй, вітаначкі. Толькі так, сапраўды. Так, ну ў той бок нам не трэба было, правда? Там я бачу нейкі завал ці штосьці такое. Ну, тут написано. Ось SAR Station, ратавальная станція. Цалкам лагічна, дзяўчына, разважаеш. У нас тут кот шалее, нешта. Все, ходим далее. Потиху, потроху бадзяемся ў цемры. Спаць нам не даюць. Гэта мы ўжо высветлілі. А я б, дарэчы, да раначку пасядзеў бы.
Паспаў, бо болей халера не бачна ж. І гэтыя бляха ваўкі яшчэ, якія кідаюцца. Такое сабе. Качараваць уначы? А, яны праляцелі. А якую халеру яны ляцелі? Гэта ж ноч все ж таки. Вось як на мінулым стрыму падкрэсліў, усё калідорна. Гэта непрыемна. Губляецца цыму з гульнім, калі нема... О, ля, гелікоптер стаіць, цэлы. There it is. The helicopter. That must be the star station. А чмуры, дык ён працуе зараз? Дзёўчына, ды сядай, ды і ляці. Давай поглядим, что у нас тут маецца. Пісталет у мяне гэты ёсць, значыцца толькі набойчык і акумулятор. Цвікадзёр, тканіна. Не разбіты, так, цэлы. Абсалютна цэлы, ды яшчэ і абсталяванне там у ім працуе. О, дарэчы, можна ліхтарык узяць, пакуль у нас ззянне, то ім скарыстацца. Олдскул, вітанашкі. Давно таксама не было цябе на трансляцыях. Бля, гэтая кацяра... Ага. Так, я нешта... Нешта я зусім заавансаваў распрацоўшчыкам. А гэта што? Так, гэтую мадэльку я ведаю. Што ў нас па ботах? Не, у нас боты лепшыя. Так, фрагмент паперкі. Неяк, усе батарэі, схожа, разрадзіліся нават добра, які мы не доставілі мінулага лета. Все цыклят абсталявання стаіць тут мертвым вантажом. Мы знаем, що будем зараз план такі рушити вглиб острова, потім на південь. Абсталявання може ждатися передати вістку на материк про те, що тут до біса коїться. Found it. The trauma kit. Might be enough to give Donner a fighting chance. Ну все, полетели до Мэтиса. It's starting to get dark. Нешта малавата я знайшоў вугалю, трэба яшчэ пабадзяцца па баках, паглядзець. Там у нас 2 яшчэ ляжаць каля цягніка. У нас в такім выпадку будзе 5. А нам трэба прыблізна 10, каб спакойна даехаць да хат. Хаця, ведаючы, як тут логіка працуе, можа нас тэлепартане проста. Мы нават не будзем на цягніку ехаць. Зараз побачым, карацей. Але на ўсяляк выпадак вугаль трэба знайсці. Бляха, я спужаўся. Вось бачучы гэты слуп, ці там штосьці ў яго наверсе, я падумаў, што гэта хтосьці стаіць на каменьчыку зверху. Там тыпу пума, медведь ці штосьці такое, божахну. Чакай, кажа, стомлена зменшылася. Вось так, хадзем. Вадаспады. Па ўсім востраве вялікага мядзведзя адныя вадаспады.
Треба метро десь проводити. Добра ідея, мені подобається Old School. Я тільки за. Метро тут вельми потрібне. Что у тебя, до речі, відбувається, Old School? Нешта, я кажу, ти зник надовго. Ось і ніяких ні звісток, ні новин, нічого. Як твоя учоба? Уже ж вот підходить до кінця. Hope nobody needs this anymore. Так, хвилинку. Появився в неті набув ключ Exodus на 20 злотих. О, Exodus. Я так не пам'ятаю, що за гульня. На что подобное. Типу на сталкера чи як? Книжка. Нет, набойчиков поболее. А, на метро. Метро Exodus. Так. У мене, до речі, так само зараз ось під час струму може бути аж на 2 міта. Тому, вибачаюся, можу відлучитися. Але один з них буде короткий, хвилин 10 максимум. Другі поглядім ще. Gotta get the train facing the other way so I can get out of here. Ну так все, то поехали, девушка. Додаємо палива. 4 ковалочки. R. Потягнулися взад. Заметные города, дед, я тебя люблю. То взаимно. Ніхто так не любить деда, як чат, не кажи. Так, у нас тільки 4 ковалочки, на жаль. Нам треба шукати. Буде у таким випадку. More coal to get the fire burning hotter. I'm going the right way. Додаємо ще 2. Потягнулися. Бо коли раптом нам не хопить вуголю, то что, придется пешки идти? Боронишься от волков. Подчас руку мапу не отчинить, не поглядеть. Looks like the fire isn't hot enough to keep the pressure. I need more coal. Gotta find another way. Все. Ну. Так, ни холера не бачно. Недалеко. Мы проехали. Так, и каву. Ні, холери не бачно. Абсолютно нічого.
Так, ёсць. Адзін, другі. А на гэтым баку будзе што? Ой, давай, актывуйся. Та ёб твою мать, 2 кавалачкі, вы сур'ёзна? Ой, гульня. То мне ёсць сэнс вяртацца да хат пешку. Ну, рэальна пешкі. Мне гэты, бляха, цягнічок не патрэбны. Літаральна, бо на 2 кавалках я нікуды не даеду. Меньшик. Так, тут у нас ще була станція, я бачу. Так, що здарилося, Метеігори? Оля. I'll take it. Видатно. Гэта ўжо ёсць, пра што казаць. Так, вяртаемся. Цягнічок Томас. Ну так, маленечкі такі, прышпільненькі. Але ліхтар лайновы, дарэчы. Той, які быў механічны, які мы разганялі рукамі, значна лепш свяціў. А гэны важыць кілаграм, падаецца. Чух-чух, мазафака. Так, пока мы тут ідзем, я літаральна хвіліночку погляджу у чатик. Так, ідзем. Все добре. Паціху, патроху.
Так, хвіліначку, я літаральна на хвілінку адлучуся, каб паразмаўляць з чалавекам, бо па чаціку яму цяжка зразумець. Павісіце.
Так, вяртаемся. Вяртаемся. Яшчэ адзін можа быць. Такі вось саскок, плюс-мінус. Так, я спадзяюся, што гук ідзе. Мусіць ісці. Так, кава кончылася. Сюды. Ідзе ўсё добра. Так, так, усё добра, гэта проста... Ой, выбачаюся, не тую клавішу націснуў. Гэта звыклая, звычайная вось гэтая праца, якая... Карацей, там два пытанні па двух розных праектах, якія трэба тэрмінова вырашаць, вось літаральна вось тады, калі яны ўзніклі, паўсталі больш за гадзіну таму, але людзі, якія адпавядаюць за прыняццё, яны недаступныя былі. Вось таму вось так літаральна на 5 хвілін трэба з імі паразмаўляць і прыняць рашэнне. І ўсё. Все, акумулятор здох. Ля, яшчэ гарыць. Давай я яго скіну, не падабаецца мне кілаграм цягаць гэта з сабой. Так, гэта першае, па-другое. Паесці трэба, бо мы галодныя. Во, шыкоўна. І зараз ще кубышак кави бахнем, апошні наш. А чмуренчик. Так, ну ми там кавалочка 8 подобрали, у нас повинно бути зараз, правда ж? Вуголлю. Кольки? 9 навіть. Потягнулись. Дитя малое. А у кого там вся фляга свистит? У Томаса. Тягнешок Томас. Ты уже тиреля, реально. Что не працює? Девчина, ты охуела, ты что? Взяла, захамовала, якой холеры. Во, аж до сюда дошли, и мы стратили на то, как сюда дойти 3 кавалочки. Оу. Там треба було переключити, а чому цікаво? Ми ж нічого не чапали. Что? Не зрозумів.
Чакай, вось гэта трэба цягнуць, правда ж? І раз-два тут здагадаешся, што куды вядзе. Не туди. Дремер, вітаночки, вітаночки. Ось, да, бачиш? Навіть цягнічок вітається. Так, може ми занадто близько стояли, що вона каже, що вона не працює. Damn it. Дык а што рабіць? Сюды мы паехаць не можам. О, можа трэба перасесці вось сюды, на гэтую машыну? Каменчики. Дайте вугалю крыху, га? I'm not sure I can carry much more. Причеп. Я зараз би енергетик продався, пам'ятаєте? I think I can use this. А гэта не тое. О, добре. Вугельчику взяли. А ці може нам розганяться? Задом я не пам'ятаю, як би розганявся тягнічок. Best be prepared for anything. Так, по багажнику нічого. Тут бляшенки усялякі, цвікадзьор, відомо. Мне ж падаецца, мы ось адтуль прыехалі. I'm not gonna be able to carry this load for much longer. Ось ми ще сюди зворочвали, потім сюди, сюди, сюди. А ось гэтыя вагоны, я пам'ятаю, ось туди заехали, яшчэ уперліся ў гэту машину. То вот нам трэба потрапіць неяк ось на гэтыя рэйкі. І ось туди. Так. Халера, гэта... Што ён вырашае? Гэта калі мы перакідваем... Якую стрэлку? Вось гэта перакідвае, цікава. Вось гэтую мусіць перакідваць, правда? Калі яна ўлева глядзіць, то што? Бо зараз яно выглядае так, нібы яно паедзе туды, типу правільным шляхом. Але вось з гэтым што рабіць? Як нам... Oh, come on.
І не кажи. Паскудство, так. Развернуться мы не можем. Тут нема такой магчымасці у нас зараз. Ці мы зможем разбить задом. Но мне, мы на желтенькой. Холера, бляха. Так, яка брама крепка, не кажи. Ну. Даволі дзіўного голам, што яно так менавіта працуе і не прабівае. Можа, яе неяк можна адчыніць рукамі? Так не падыходзіць, так не пасуе. Яшчэ мой любімы вецер пачаўся. Толькі гэтага мне бракавала. Так, сюды не ўлезці. Інструментаў уже нідзе не было ніякіх, правда, каб адрамантаваць вось гэтую стрэлку. Пераключальнік гэткі. Damn it. Не разумею. Ісці пешкай? Няўжо гульня намякае на тое, што трэба ісці пешкі, вось гэты ўвесь шлях? Мне падаецца, уже даўно павінна была быць раніца. Мы столькі часу тут згубілі. Да. І дэталей ніякіх няма, каб можна было... Можна паглядзець, можа тут штосьці... Павярнуцца з аптэкаю, выключна. Нічога болей.
У нас тут 3 трупи ляжить, вовки. Не голым-то цвікадзёр быў же ж? Так, быў. Это на той выпадак, калі выкарыстоўваць трэба было нейкі рычаг. Не, ну, блядь, супраць ветру ісці, ну такое сабе. У такіх умовах. Просто усрацца, ледзь паўзе. Ой, бля, кусок лайна. Что я, может, тут пропустил? Так, тут колы, ведра. Возьми ліхтар. Есть тканина, есть граната 2. Ні табе запчастки ніяка, нічого. Цікаво, а там внутрі уваход який є? Більше на то, як воно виглядає, немає. Тут так само навряд чи щось буде. Як перакінуць сапсаваную гэтую так, тут яно стаіць добра. Я мяркую, што добра. Вось тут чаму яно чапляе, мне не зразумела, шчыра кажучы, бо яна стаіць управа. То бок мусіць вось сюды гэтую вось стрэлку пераводзіць сюды. І ў такім выпадку цягнік мусіць ехаць па прамой. Ну давай.
Я все палево на тебе спустил. Не, блядь, ну гэта не хуткасць, з якой прабіваліся гэтыя брамы. Не, ну серьезно. Тут же ж максимальная температура, так? Ну, уже падать пошла. Да. Я нешта зусім згубіўся. Не разумею, што бракуе. Цікаво, нам до раніцы дазволіць тут паспаць ці не? Бо такі ўжо вецер паскудны ў твар, што і ні халера не бачна, як я гэта і не люблю ў гэтай гульні. Калі ну супраць цябе абсалютна ўсе абставіны. Фармуем. Зараз выявіцца, што не можна спаць. Угу. Заебись. Так, ну не ведаю, трэба ісці пешкі. Ад гэтым ветрам будзем ісці. Ад гэтай станцыі. Я ўсё роўна скінуў увесь вугаль у гэтую бляха-топку. Што нічога не дало. This pack is getting kind of heavy.
Доўга будзем ісці супраць ветру, на жаль. Дзякуй Богу, нам не разадралі ўсю вопратку даўшчэнту. Ды яшчэ і шапку знайшлі добрую. То не так халадно, як магло быць. Лёха, вітаначкі, рады цябе бачыць. Як твае справы, што новага? У панядзелак адбылося ці не адбылося? Я нешта не разумею логіку зараз гульні, таму што мы ідзем супраць ветру нават каля сцяны. Не дапамагае нам лухта нейкая. Штосьці з сюжэтам тут намуцілі яны, і механікі трошкі пазмянялі, ну але гэта не так ужо і шкадліва. Слухайце, тут пад'ём нават нейкі. Давай паглядзім, што там. Так, захаванне. Так, а чаму захоўвалі нас тут? Ні халеры не бачу. Просто абсалютна ці. Да, блядь, стрельни ты, ёб твою мать, ты дебильная курва. Сука, я уже заебался натискать на курок этой. Ошалеть просто. Якія тупейшие механики усталіся. Вось я нацелиться, я стрелять не могу. Проходить литерально секунда-две. І спрацовывая вось гэтая двойная анимация, яна разраджае. Блять. Просто ошалеть. Давай. А дзе ж гэты гаўняк? Ён жа ж ужо кідаўся на мяне.
Пайшоў ты нахер, гульня. Не кажы мне, што я не патрапіў яго. Ён зараз ще падохне. Бля, бачите там нешта? Ён падохне калі-небудзь. Сука, якая сюжетка гаўняная, просто не могу. Ой, блядь. Вон, тырчыць з шыі страла. Похуй яму ўсё. Так, давай. Просто ошалеть. Вось на што было улазіць у баланс у гэтыя механікі, каб хто мне патлумачыў. Ой. Паўзе. Дзякуй Богу, што шпрыцы ёсць. Раптам што, дык мы выкараскаемся з гэтага. Вось у Макса ад гэтай гульні дупруве. Ну, блін. У ваўка патрапіў, ножом пашкоджанне нанес. Якой халеры ён не здыхае. Бо просто згадайце мінулы стрым, там жа ж было такое, што на нас накінуўся воўк, бо мы ў яго не трапілі. Мы яго парэзалі раз, потым ён другі раз на нас скінуўся, і мы яго забілі адразу. А тут страла, і 3 разы ножом трэба было прануць. Ну, блядь, просто немагчыма. Тым больш, што ад стралы павінен быў памерці. Ён сабе броню набыў. Ну, слухай так, нібы ён гэты бронежалет знайшоў, бронекамізэльку. І яшчэ гэты вецер утварны просто, блядь. Вось я сабе уяўляю зараз гэта распрацоўшчыка, які прыймаў гэтае рашэнне, што вось давайце зробім даўжэзны шпацыр такі для юзера пад паўночным ззяннем, бо, мабыць, ну гэта вельмі прыгожа ў нас атрымалася. Хай ён будзе ідзе, а каб яшчэ ў яго было больш часу усім гэта насалодзіцца, давайте мы яму яшчэ вецер зробім, каб ён просто полз па гэтым снезе. Нейкая такая логіка павінна была быць, мне падаецца.
Ведаеце, мабыць, недзе там, на гэтай чыгуначнай станцыі, дзе мы былі, дзе мы знайшлі гэтую валізу першай дапамогі, трэба было нейкім чынам развярнуць цягнік, каб ён на рэйкі гэты аж устаў толькі перадам. Інакш я не бачу ніякай магчымасці прабіць тую браму. А вось ці былі там нейкія разгалінаванні гэтай ростані, каб гэтае зрабіць штосьці, я не памятаю. Там, я памятаю, быў тоннель, а ці ён быў паваротны нейкі, ці што? Хаця незразумела. О, тут нам цёпленька, да рэчы. Геймплей такі паўночны. У цемряве бадзяцца па рэйках. Так. Там штосьці яшчэ пішуць, хай пішуць. Дзіўна, ведаеце што? Што наша цягавітасць, яна пастаянна падае, нібы гэта дзень нейкі і гэтак далей, а час у гульні стаіць на месцы. То бок зноўку неяк не адпавядае зусім нейкай логіцы самай простай.
Навошта было рабіць, каб цягавітасць падала? Ну хай бы яна была максімальная, калі час у нас стаіць на месцы, то і цягавітасць хай стаіць на месцы. Але ж не. I need to find a place to rest. Ну, кажа, адпачыць трэба. Я паспаць не магу. Дзяўчына шалеўшая. Не працуе. Гульня не дае паспаць нам. Зараз будзем ушчэнт стомленыя. Та ты сур'ёзна. Ха-ха-ха, блядь. Блядь, ну... І 10 гадзін на адпачынак трэба. Ашалець. Просто ашалець. Та выкарыстоўваю ўжо. Ой, механікі. Паспаць мы вам не дамо, а вось атруціць дамо. Так, і цягавітасць мы вам зменшым. Таму што так трэба. Халера ясная. Я памятаю, што я на пачатку чыгункі гэтай я прыязджаў паўз воўкаў, то бок яны павінны нас сустракаць тут недзе. Навряд ці мы паўз іх пройдзем незаўважанымі. Це трэба глядзець ва ўсе вочы. Уже нешта там рве, чуеце? Во. Так, ці аднаго, ці дваіх тут было. Это была першая станция, на якую мы, падаецца, приехали. Пайшоў прач адсюль. Рыкае ён на мяне. Цікава, што ён не кідаўся, нягледзячы на тое, што ззянне не вельмі агрэсіўны быў. Бо гэта, бачыце, пячора там, дзе мы не збіралі вугаль. Я тут выскачыў, 2 вугельчыкі падабраў, і мы паехалі далей. Ну то хадзім. Стой. Адзін, другі, каблон. Там раптам што якую каву сабе запарыць.
Ну, дзякуй Богу, ўжо хаця б вецер сціх, ведаеце? Ужо значна лягчэй ісці. Весялей, нават я б сказаў. Гэта не тое бадзянне, што ты сунешся нібы паўзком, як на вучэннях. Так, тэмпературная скаля ў норме. Бадзёрасць яшчэ хапае, плюс-мінус. Ще вигільк. Видатно. Но мені подається, може, прийшли на місце, правда? Це ще рано. Некий слуп свету ружового. Не, рано, это першая брама, яку ми пробивали, подається. А где ж ты там, алло? Где? Сука. Як ви заєншили, блядь, со своими стрейфами. Як у гэта у іх атрымліваецца, каб скіравацца, блядь, у іншы бок перад стрэлам, га? Болюча, болюча, болюча. Так. Шприцы сшимаються, використаємо раптом що. А ні, ми прийшли, ось акурат таки гэта наша база. Ось там каля вогнішча стаіць гэты зак, які нам патрэбны. Адзін чорны экран, так, ну... Я спадзяюся, дызайнер там таксама пакутуе ад паносу, як распрацоўшчык. Потому што, ну, гэта ні ў якія брамы. Ну, гэта нават не прыгожа, калі так. There were complications, of course. Yeah, tell that to Mathis. You find what you need? Yes, I think so. We better get Давай back to the clinic. вертаемся. Yeah. Тут Sure, ацен Donner's б'ё. still alive. For your sake. You and me both. Сапраўды, ацень не маецца. Ну, я спадзяюся, зараз яна будзе абсалютна здаровая. Так. Прынамсі, расцяжэнне сваё яна вылікавала аўтаматычна. You were smart to let the others go. I told you hostages were unnecessary. You just worry about fixing Donner. There. That should do it. Is he gonna live? For now. That's not good enough, Doctor. Look.
I could lie and tell you he's gonna be fine just to get you off my back and get my friends out of here, but the truth Калігус is he's ЗАГС. been injured. Це правда, Фей. Які є плани у Without тебе better на equipment, ближайшу I can't say будущее? for sure what's happening inside his body. If there's internal bleeding, which I suspect there is, what I just did for him might be enough to slow it down, but not to stop it. Eventually, he's gonna need more help than I can give him. Maybe there's something that can help Donner. In your special metal case? I have no idea what you're talking about. Oh, Doctor, you are not a good liar. You think I didn't figure it out? You think I didn't figure out that you were what Mackenzie's been looking for all this time? You leave him out of it. Oh, but he's very much a part of it. I knew there had to be more to it. Why Наприкінці would a червня. hard-headed pilot like him care so much about carrying a metal case halfway across this frozen hellscape? Mackenzie's a Boy Scout, but he's not stupid. Ех, ми згубимо Фея, Льоха. 100%. Look, I have no idea. What I'm talking about, right? So this case, whatever's in it, must be really Чого important. гэта? Ну, таму што будуць nothing to змены, say таму about што будзе гэта звычайнае, ты мне занадта мала ўвагі You даеш. think I'm playing around, Doctor? Please, I've done everything you asked. Just let my friends go. What is in the case, Doctor? Nothing. Чаму яна кажа, што нічога? Сказала б, што гэта нейкі не ведаю, I'm getting антывірус. tired of asking. It's nothing that can help Donner. Бляха, ёбаный шаленец. Then tell me what I want to know. Как or I тебе go back to сердце that драли bar у пекле. and I start hurting people, starting with your friends. It's a cure. Які є лекі, Or it дура might ти? be. A cure for what? A cure for what I think is coming. The hell does that mean? I'm not 100% sure. But I think this Aurora, it's changing things. People. It's going to change all of us. In your case, is that some kind of medicine? Vaccine? It might be. Well then, another reason I need to find and kill that damn pilot once and for all. Because at one point, I had this case in my hands and he stole it from me. Boys, round up the crew. It's time to go. Keep the doctor, kill the rest. Lock him in that bar and just light it up. Жесть. Like that school back in Milton where this all started. No! My friends, the people here, they're not part of this! Астер, ти Then we go after просто the pilot ідіотка. and the case, and we finish this off once and for all. You bastard! Oh, you have no idea. We're gonna have fun, Doctor, you and I. Mathis? Mathis? Something's wrong. What? Donner, Dad, I'm here. I'm here, my boy. I saw it. So what, son? Lights. The lights. They called to me. And I found water. Black water. It was all lights and black water. And then nothing. Nothing. But dark. І все? Сканал? Ну, зараз гэты придурак будзе шалець. You let him die. You let him die! У плячо! У голову, ёб твою, придурки. Time to go.
Вы бачите, што зрабілася з маімі Jerry! бляшанкамі? I said it's time to go. I don't know. Дык там жа ж прыдурак I гэты feel like жывы. hurting him some more. No time. А дарэчы, гэтая жанчына, яна ж была з намі у Уцешнай даліне. Што яна тут робіць? I can't leave them behind. My friend and her child, they need my help, and the rest of the people aren't safe either. А гэта ж быў паляўнічы, Take her. I'll round up everyone I Джеремая. can. Hurry. You have to take me where? There's someone you need to see. Who? Is it Mackenzie? Is he still alive? Ебать, што яны тут намуцілі? Што са сцэнаром робіцца, я не разумею. Чацвёртая часціна, яна апошняя мусіць быць, так? У нас яшчэ 1,5 гадзінкі ён. Come on, you scab. Shake it off. We have work to do. But what about Fashawn? Nothing we can do for him. Take these flares, round up the others, find the doctor, and burn it all to the ground. А як ён ще пересовується таки, га? Куди ён йому поцелив двойче? Не мог просто секіру поміж очей дати, що? I gotta find Astrid before Mathis does. Анімації, а так, анімації жудасні. У сенсі нема зброї, у мене все було, алло. Past this guy. The hell was that? Who's out there? Дід Піхто. Хто? Треба прокрасться повз його, щоб він мене не зауважив. При этом у меня отобрали всю зброю и все, что мы налутали, покуль были у этой обсерватории. Я не разумею, что ты от меня хочешь, гуля. Мы вось тут знаходзімся. Тут у нас направо ніякої магчымасці нема праскочыць, правда ж, паўз гэтае дрывенне. Усё, што нажыў непасільнай працы. Так, 3 парцігары, 3 кажушкі скураныя. Усё, абсалютна ўсё. Ну так, вядома, тут нават заблакавана. Гэта ўжо не дзіўна. Гэта 5-й эпізод проста грэшны, як мае быць. Тут паставілі увогуле плот нейкі. Ды капаў з яго як пралезці. Бо тут мяне не выпускае. Мне просто на кукішках прапаўсці паўз яго, сур'ёзна? Ведаеце, што мяне яшчэ здзіўляе вось гэтых сцэнарыстаў? Тое, што людзі, якія тут жылі ў непахісных млынах, яны нейкім чынам дазволілі зрабіць вось I гэтае. gotta find Astrid and get the hell out of here. Пры гэтым у іх была вагнепальная зброя, у іх было ўсё. Якім чынам? Твою мать, вы толькі паглядзіце на гэтае, бля. Я не шчук, я просто жабрак. У мяне ўсё адабралі. Ні вопраткі, нічога няма. А, шалець. 6 запалак. Ніводнай ежы, нічога.
такое, ведаеце, горкае дзіця абставін. Вось я б так назваў гэту участку. Damn convicts. Gotta avoid being seen. За спіну яму ніяк не заскочыць. А, ну так яны, глядзіце, наўмысна зрабілі калідоры зараз ужо. Каб мы ўперліся ў гэтага хлопца. А куды мы агулам ідзем? Вось хтосьці можа падказаць мне? У места праслізніць паўмарадзёраў вязня або распраўціся з німі. А, да будынку Джейн. А Джейн гэта ж сяброўка, яна там. Міша, всё хуйня, давай па новай. Угу. Нам у той бок трэба. Вось туды. Так, я памятаю, ля вады быў праход. Чакай. Holy shit, that's hot. Опёкі. І нам няма чым перавязацца. Still burning. А заваліць мы яго можам, я не ведаю, нейкі тейкдаун, як ведаеце, як у Far Cry. That hurts so much. He's there. Look. Все, я зрозумів. Падкрасться немагчыма да яго. Gotta sneak past this guy. Something moved. Where'd he go? Так, чекай, я ж тут уже пролазив. Good choice. Была зділка, і чого мужик зараз, ну? Тут по каменщиках, так, усі хати палають. Так, ну хотя б треба взяти ось гэтае паліва сваё. А тут у хаце ёсць што? Ага, хату закидали лайном усяляки. Так, добре, знову калідори. Fire to warm us up. Так, так, так. Тут проход мається чи ні, не мається. Тут плот, тут бочки. Так, я так розумію, що ось там стоїть і той стоїть. Бачите, глядіть на воду, то бок треба неяк по воді проходити. After this, I'm out. Sick of this shit. А ми поспробуємо ось тут. Так, ну там же ж хата Джейн, вона палає, то ж бачно. Гэтага вязня мы тут абыдзем. А ведаеце, што мне зараз вельмі дапамагло? Каб сюды прыйшла пума. Яна пах усіх тут. На кавалачкі парэзана. Гэты вязень нібы святы стаіць.
Ах ты, курыска, ты паглядзі на гэта. Так, а што, калі яшчэ вышэй падняцца можна? Тут, правда, машына стаіць. Так. Я так разумею, пакуль, ну, ключы тут яшчэ патрэбны. Нам нічога не дадуць залутаць, пакуль мы не дойдзем да гэтай хаты Джесі. Так, я не ўзгадаю, ці ёсць тут. У любым выпадку нам трэба вось так паўзці. Нейкая купа адбітых узялі, падпалілі ўсё мястэчка. Ну як так? А што ў гэты час рабілі жыхары? Yang. Jane Yang. Astrid's friend. This must be the house. Ага. Так, гэта ён. Шафы зачыненыя, тут усё зачыненае, тут таксама нічога нема, правда? Нічога не адчыніць. Заплечник не лутаецца нават. Каб хто мне патлумачыў, што тут рабіць. Ага, вядома. Нават вады не ўзяць. Текстурки вогню. Оба. Зато и тепло. Помирать не так холодно. Давай, но... Метис. Mathis? Як ты жывы, вось скажи мне, Метис. А, не, гэта не Метис. Гэта Джеремая. Вітаю, Патата. Вітаю, восьмибітна Патата. Так. Looks like we're even, pilot. Я чмырыў, бляха, я цябе выгадаваў. Вылікаваў.
Медведя забіў, а ён кажа, бляха, выцягнуў мяне з вогнішча і ўсё, типу, разлічыліся. You almost forgot this. О, моя куртка. I have to find her. She's still here somewhere. I know. We got her out. You found her? Yep. Seems you two have friends who do, well, just about anything to help you out. I can't believe you found her. She's waiting for you. Let me take you to her, Mackenzie. Ну то пайшлі. Што цягнуць? Кота за яйкі. Ты не ўжош. Ад пачатку гульні не бачыліся. Is it really you? Не, бля. Манекен. I brought something Доплер. for you. I thought I'd lost you forever. Таму чаму збягала тады? Nothing is forever. We have to go. Куди? А жихари? The radio telescope. Jace, she filled me in. Said we could be safe there for a while. From what's coming. Do you know what's coming? A kind of darkness that we may never recover from. I think it's affecting our memories. I need more time to study it, but what's in this case might buy us some time. We'll have time to work on it when we get to the radio telescope. Yes. Let's go there. Now. Jace. Jeremiah. Take her. You have to go with them now. Wait. Go with them? What do you mean? Where are you going? Go with them. To the telescope. I'll be right behind you. There's one last thing I have to do. І ўсё, без усялякіх размоў проста кінулі хлопца. Нават дапамогі не прапанавалі. Ну як так? Картинка прыгожая. Так, запісаць радыёпаведамленне для тых, хто выжыў пасля апакаліпсісу. Гэта нам трэба зараз, вядома... Бля, ну... Чакай, мы... нас тыпу... Проста уявіць сабе. Мы рыснуліся вось тут. Так, прайшлі паўз гэтага, вось так, потым падняліся сюды, потым яшчэ вышэй сюды, вось так вот схіліліся сюды, дайшлі да гэтага дома. Тут нас сустрэў Джеремая. І па сутнасці ён такі, ну добра, давай адвяду цябе да Астрад. Правёў зарадным шляхом туды ж. Оскара гэтай камандзе, хто пісаў сюжэт. Давай паглядзім, куды мне трэба. Дастанься да радыёрубкі. Радыёрубка у нас тут наперадзе, зусім непадалёк. Зброі у нас няма ніяка абсалютна. Ваўкі тут, дарэчы, былі. Прынамсі адзін. Халера. А у нас быў рэвальвер, такі зручны. Штосьці я заблукаў ужо ў матывацыі распрацоўшчыкаў. Зусім. Ну, не, хаця, бачыце, ўсё ж такі ззянне ё. Яно нібы зараз кожную ноч у нас адбываецца гэтае ззянне.
Абсолютно нема нічого. Ну что ты уже ногами чапляешься за сходы? Давай. Так, а тут у нас Теді, наколькі я пам'ятаю, Тед, діджей. Але ж яго мыцец там шпунькаў. Маецца на ўвазе, што біў і там калашмаціў. Незразумела пакуль што. Каву сербані. Пайшоў запіс. I don't know if anyone's out there. I don't know if this radio is even working. But if you can hear this, take shelter immediately. Get underground, as deep as you can. Take food, water, all the supplies you can find. The lights in the sky, the aurora, it's changing us. Changing the wildlife. Changing our minds. Confusing us. Making us see things. Making us forget. If you see the lights in the sky, stay underground. It's not safe. I'm not sure when help will come, or if it'll ever come. We might be on our own for a while. So, take care of each other. Because, in the end, each other might be all we have. And all we've ever had. I'm gonna loop this message for as long as I can. Be safe out there. And good luck. To us all. Сумненькое паведамленне. А як ён яго зацыкліць, калі гэта аналагавая плёнка? Нейкія прыпасы тут даволі шмат. О, спальник, наверное. Хоць штосьці нам упадзе. Кніжка Парк Райдер заважылі на ложку ляжыць. Jack Rabbit Transport. William Mackenzie, owner and head pilot. А гэта што? Здымак? Оу. Love you, Jack. Miss you. У іх быў сын? Maybe I'll see you again someday. Не здымай, там холодно. If anyone's out there. I don't know if this radio is even working. But if you can hear this, take a shelter immediately.
Сидишь и спать. Ну, такое. Здорово, нядобры сябра. Дзверы зачыняць гэта не пра нас. We doing this again? Remember back in the prison? I told you I would destroy everything you love. Remember? Yeah. I remember. Well, now I've seen who you love. Now I understand what drove you all this way. I've seen her. I had her in my hands, and I almost killed her. She got away. But you see, I know where she is. I know where to find her. And it's time to finish what we started. Так. Занадта імбовы антыгерой, мне падаецца. Дзве стралы ў плечы, ён усё роўна рукамі сваімі маша, як гэты, бляха, як Майк Тайсон. He'll come. Який кажушок у яго модны. He'll be here. А гэтая ж жанчына, узгадайце, яна ж ва ўцешным возеры яна забіла 2 вязняў стрэламі сваімі. Без всякіх праблем. Чаму яны зараз не баранілі непахісныя It's like a млыны? torch. Someone with a torch coming up the pass. It must be him. Але я не сам. Ён з Maybe he found the сябрамі. others in town. Ones we missed? Looks like we have company. Ух, твары страшныя, ну... Ну, тут, ведаеш, не замарочваліся яны ад самага пачатку гэтай гульні. Ноу! Класічнае ноу. Страляй, бля, што ты там думаеш? And I'll put you in the ground. All right. Here's the deal. We know you have shelter. We know you have medicine. Hell, you might even have a cure for whatever's going on out here. Way to outlast this... whatever it is. Яны Руді ў палон узялі. Imagine. The answer was so close this whole time. What the hell do you want, Mathis? Simple. You want the pilot back, you let us in. You give us some of what's in the case. You let us take shelter from the lights in whatever this place is. You don't? This damn pilot, who has been such a pain in the ass since the minute I met him, I finally clip his wings. Mackenzie! Don't give it to them. Listen, asshole! This thing is a bunker. Time lock means we close this vault door and it isn't opening up for months, years, maybe longer. No way in hell are we gonna be trapped in here with you. Well, that makes this even easier. You come out, we come in, and the pilot lives. Otherwise... Wait! Моє питання, на що ось гэты дзед трымае We зброю? can't do that. There are dozens of people in here, innocent people, children. But I can trade places with him. I'm a doctor. I can help you. I can
find another way to protect you from what's coming. Just let me take his place. That's not gonna happen. Mackenzie, wait! It took me so long to see it. I thought I'd lost you forever, but I'd only lost myself. Stay alive for me. На нервах, дед, ну... Stay alive as long as you can. I will find you. No, Mackenzie! Please! What is going on here? Mackenzie! Don't do this! You don't have to do this! Yes. I do. Велика червона кнопка. Please don't do this! Старий, ти мог би стрелять рази два. О, і гэта з лукам ще. А у гэтага стрельнуць не? All the Все ж time таки we есть lost, I would стрельба. do anything to have it back. I never stopped. I never stopped loving you, Will. Ну нарешті, I will витиснула. love you forever, Astrid. And I'll never forget you. Видатно. Well, after all that, looks like our fates are bound together, you and me. You better stand up, pilot. There's a whole Дед стал world бункерным out дедом. there just waiting for me. Time I took my rightful place in it. And you are going to help me. Okay. Что окей. But first, there's something I gotta do. А што за бункер? На абсерваторыі, дзе навукоўцы даследавалі гэтае зянне. Вось гэты Вінтэрмьют. А і чаму яны яго адразу не зачынілі? Бо чакалі Маккензі. Has changed. Who can say where this change will take us? Atwood says this has happened before. Seraphim Pharmaceuticals. Experimental Alzheimer. Best she can tell, we're in this for Ківа. another Знов дискримінація користачів YouTube? Чому? 400 years. Олдскул, ти не чуєш мой отказ, чи що? How will we survive? As individuals, as a species. Will we? О, повернулися у Мілтон, ніщо собі. When push came to shove and we were tested, was this really the best we could do? Can we put our differences aside long enough to survive this quiet apocalypse? And if we fight to survive, does any of it even matter? I can't say. I'm not sure any of us can know what comes next. But what I believe is we have to fight for the future. Шерая The world we маті. had yesterday won't О, exist яны tomorrow. зачинилися на 500 дзьон. Mackenzie, I know you're out there. Just hang on. Just survive for me. Remember who we were. I will find you. Mackenzie. My love, Мафусаїл. whatever you do, wherever you have to go, promise me one thing. You won't let this new world break you. And promise me
Again. Йоу, гэта фіналачка. Выявілася. Вось так вось. Даволі хусенька, чацвёртая частинка зусім маленечка. Так, хвіліначку. Я зараз толькі пракантралюю, ці чуваць мяне, ну мусіць чуваць быць, не ведаю, чаму, дарэчы, old school. Мяне не чуў маіх адказаў, фіналачка. Мяне ж чутно, слухайце. Ну, мусіць быць чутно, правда? Чаму, дарэчы. Ну так, чутно, гэта нешта old school там даўбіцца ў вушы свае, адпаведна. Давайте працягнем, што яны тут нам паказваць будуць. Дзякую, гульцы нам кажуць. Гэта было доўгае падарожжа, сапраўды, слухайце, падарожжа доўгае, 12 гадоў. У гульні, ці колькі яна там, 11 гадоў гульні. Вось, і фінал. Слухайце, я сустракаў пару фідбэкаў на тое, што гульня 5-я частина, эпізод, маецца на увазе 5-й эпізод, гаўно, нам мне так не падалося. Адзінае, што мне не спадабалася, гэта тое, што ўлезлі ў некаторыя механікі і калідорнасць усіх мап. Абсалютна ўсе наўсцяж мапы, якія былі ўведзены тут у гэтай гульні, яны, апроч непахісных млыноў, да і тое, вы бачылі непахісныя млыны, яны тут там зусім дробязныя гэтыя адгалінаванні, ростані зрабілі. Вось. І не выглядае гэта ўсё роўна, як на... Ну, ось уявіце сабе мапу «Уцешная даліна». Яна ж, калі выходзіла гэтая трэця глава, падаецца, так? Эпізод. Яна была цалкам даступна ад самага пачатку. Яна велічэзная, там вельмі шмат што даследаваць, вельмі шмат што знайсці, пабачыць, налутаць і гэтак далей. Тут такога не было. Гэта велічэзны мінус усяго гэтага 5-го эпізоду. Але па сюжэце, ну, як ёсць, слухайце, гэта інфантыльнасць, якая наўсцяж па ўсіх гульнях сёння існуе, што вось, тыпу, як яна крычала Маккензі, а ёй у адказ чулася Астрад. Вось гэтыя соплі дзіцячыя, яны такое сабе, шчыра кажучы. Дарэчы, як вам? Пяцёрачка, што такое пяцёрачка? Як вам, напішыце, гэтая гульня спадабалася, не спадабалася, маецца на увазе 5-й эпізод, а не ў сэнсе The Long Dark. Вось, таму што з усіх іншых эпізодаў я мяркую ўсё ж такі гэта самы слабы. Як не круці. Першы эпізод у нас гэта Мілтон. Таксама вельмі цікавая мапа з рознымі ўзроўнямі, з возерам, з лосямі, з мядзведзямі. Вось, тут жа ж гэтага нават і блізка не было, каб я сюжэт ведаў. Фэй, але дзякуй, што глядзеў, дзякуй. Вось, скончылася, і дзякуй за гэтае, Паладзін кажа. Ну, можа быць. Ну, 5-й эпізод, вядома, ён самы слабы. На жаль. Шмат нестыковак нават было, слухайце. Такое. Тым не менш. Ведаеце, што ўсё ж такі засталося нераскрытым. І на гэтае шкада. На тое, што гэта ззянне нам ніяк не раскрылі. Чаму? Якія ўсё ж такі нагоды ў гэтага ззяння? Чаму людзі, якія шалелі ў выніку ад яго ўздзеяння, нават калі знаходзіліся на сушы, на караблі, яны паміралі ад таго, што патанулі? Незразумела абсалютна, як гэта, што за містыка. Вось, можа гэта, вядома, містыка праз тое, што нейкая там завіруха была, напрыклад, і цела з вады вынесла. Чаму не? Вось, можна было б так неяк гэта падвязаць, але не зрабілі. І лек ад Альцгеймеру. Вы сур'ёзна? Прычым тут Альцгеймер? Ці Альцгеймер праяўляецца, на думку аўтару, такім чынам? Ну, ці гэта так, проста яна кейс выкарыстоўвала такі. Ну, карацей, вось гэты момант неяк недапрацаваны, мне падаецца. Вось менавіта гэты, нагода ўсяго. Чаму ж гэтая гаўніна тут адбываецца? Мо яны ў бутэлькі патанулі? Не, там у лёгкіх марская вада была, разумееш? Салёная марская вада, таму бутэлька тут ніяк. А музончик топ. Так, музончик топ. Музончик мне вельмі падабаецца.
Ён нават мне больш падабаецца за музыку з гэтага Clair Obscur, які ўзяў там намінацыю у геймдэве. Вось, за тое, што іх саундтрэк тыпу самы-самы-самы. Не, вось гэтая музыка мне больш падабаецца, ну, прынамсі, вось. Маё асабістае меркаванне, якое нікому не патрэбнае. Так што, ну, неяк так. Шановны мае, добра, 12 гадзіна, мы будзем на сёння тады завяршацца, зараз пойдзем у рэйд на Твічы. Вось, і што мы яшчэ зробім? Мабыць, нічога. Заўтра будзе ў нас іншая гульня. Я падумаю яшчэ, ці гэта будзе Far Cry. Магчыма, гэта будзе Far Cry. Мы пойдзем скакаць па паўночнаму Кайрату, здабываючы сабе гэтыя аўтпосты. Вось, і потым возьмемся ўжо за праходжанне сюжэткі, бо яна, наколькі я разумею, там таксама ўжо даходзіць да фінала. Вось. Потому што памятаеце, учора мы там нават упалявалі міна, але гэта быў ягоны двайнік. Такая вось дробязь невялічкая. Усё, пайшлі ў рэйд. Пайшлі ў рэйд, хто там ёсць з жывых? У нас ёсць... Ватафака ёсць. Хо! Вядома. Давайте да гэтага чаліка шляхетнага паляцелі. Вось, вам усім велічэзны дзякуй за вашы падпіскі, фолавы, падабайкі і гэтак далей. І вы заўсёды падтрымліваеце вольны беларусавую краіну. Пабачымся заўтра. Усім пакуль.